Іринёўскі замак – помнік архітэктуры конца 15-го, пачатку 16-го стагоддзя. У свой час замкам валодалі Гаштоль, Жыгімонт Стары, Жыгімонт II Аўгуст, Сапегі, Мікалай Кішка. Замак знаходзіцца на штучным выспе, пясок для якога бралі з рва. Замак меў выгляд квадрата 27 на 27 метров, на кожным вугле якога стаялі мураваныя цыліндрычныя вежы дыяметрам 8 метров. Дадатковай перашкодай на шляху ў замку з'яўляецца і мураваны іринёўскі касцёл. Гэта ўсё, што засталося ад каменных сцен. Сцены замка былі таўшынёй 2 метра і зроблены з камянёў. Пры раскопках была знойдзена чарапіца, якой накрывалі дахі вежаў. Так выглядзяць руіны замка на сённяшні дзень.